Вітаначки, мінський монтажний хасл на сувязі. Знову ваша любимая рубрика «Агляд усілякай фігні, яку я набыў». І сёння гэта мыйка высокага ціску на акумуляторах з аднаго фіолетовага сайту. Пачнём з камплектацыі. Сама мыйка, бачонак дзеля стварэння пены, ну і дюзы універсальная з переключением. Ось такая баянет, які дазваляе намотать бутэлечку і памыць з бутэлечкі. Баянет такі, ну не баянет, а просто заціскны такі хамутик, каб накруціць напрамкі на кран вадзяны. Ну і две батарэечкі. Одна і другая ось там зараджаецца. Родная зарадная такое сабе, таму я карыстаюся вось гэтым. Яно 2-амперная, набыла таксама асобна. Вось. Ну і яшчэ вось што ёсць. Шланжик на 10 метров. Я уже начапіў гэты баянет, як ён там клічыцца, які чапляецца сюды. Ну а гэтым канцом напрамкі у студню, ці можа у які-небудзь, карацей кажучы, у нейкі рэзервуар з вадкасцю. Ну, з вадкасцю, з вадою. Паспрабуем. Так, ну что, машину натер, мылом залил. Зараз будем змывать. Сдымаем бачок для пены. Ставим палку с выбором дюзов. 40. 25. Опа. 15. 0 гэта просто як быццам бы фраза. Тады просто душик. І быццам бы павінная фраза, якая адбіваць будзе гразь. Зараз будзем спрабаваць. Спачатку вось гэтай насадкай. Ну такое незразумелае. Цяпер пераключым на душик. Просто поливалочка. Ну і вось якая. 0. О, гэта не так добра. Ну і гэтыя з розным накірункам сопла пачым. Давайте паспрабуем 40. Ну нешта мые. Слухайте, а давайте паспрабуем напрамкі подключыць гэты вось садовы шланг прям у мыйку, каб не чэрпаць з вядра. Ага. З-за таго, што тут няма клапану зваротнага в этой мыйкі, а вода тут под ціскам, яна заўсёды льецца. Так, а калі мы нажмем, ага,
Ну, з другого боку, помыть-то можно. Паспрабуем. О! Калі вода пад ціскам, то, канечне, мые она значна лепш. І факел такі широкі атрымліваецца. Мые лепей. А, батарейка села. Зараз другую поменяю. Протягиваем. Ну мые. Карацей кажучы, калі падлучаеш да водопроводу, лупіць яна значна лепей, але з яе пастаянна цячэ. Ну што зробіш? Ну, добра мые. Ну что, машина помытая, я весь у воде. Значится, мыйка працуе. Карацей кажучы, рэч даволі нядрэнная. Две вось такія акумуляторныя батарэйкі. Колькі тут, напэўна? 2,4 ампер-гадзіны. Хапіла, каб памыць вось такое вось Рено. Ну, карацей кажучы, для вёскі, да і ў горадзе, мне здаецца, нядрэнная рэч. Не реклама, таму не кажу, дзе набываў, не скидываю ніякіх артыкулаў. Калі вельмі захочаце, то можете пашукаць у вось вам, як яна называецца, ці просто на фіолетовом сайце забіце, як там я, акумуляторная мыйка высокага ціску. Можете по-русскому. Это як там было? Мойка высокого давления. Все. Кому быў карысны мой агляд, таму няма за што. А кому не, то ідзі тады спаць. І, дарэчы, калі будзеце мыць з вядра, як я ў пачатку, то лепей яго, канешне, ставіць куды-нибудь вышэй. Вось, напрыклад, каб яна была, ну, ціск ствараўся вадою, каб вядро было вышэй, чым мыйка. Тады будзе дзьмуць, ціснуць, мыць лепей. А калі ёсць такая магчымасць падлучыцца напрамкі да водопроводу, то, канешне, так ён лупіць значна лепей.